на якой я хочу спыніцца, я її назваў курапаты гістарычны кантэкст, таму што зразумела, што курапаты эта тэма можа быць не толькі звязаная з кантэкстам гістарычным, гэта тэма і палітычнага кантэксту, і маральна-этычнага, і публіцыстыкі і гэтак далей. Існуе вялікая колькасць літаратуры ўжо па курапатах, і як не парадаксальна, для многіх жыхароў Беларусі ўсё ж такі тэма эта з'яўляецца закрытай, і у всякім разе дзяржава робіць практычна ўсё, щоб гэтую тэму закрыць, і яна была не актуальнай ці забытая. Таму што па сутнасці сваёй наша дзяржава, яна постсавецкая па сваёй сістэме існавання, яна таталітарная, то есть яна працягвае існаваць у тым рэжыме, які усталяваўся ў нас у савецкія часы. І зразумела, што эта тэма масавага знішчэння людзей, тэма палітычных рэпрэсій у 30-е гады, яна застаецца тэмай недатыкальнай. Я это кажу упэўнена, таму што я, напрыклад, не магу выступіць, як раней, напрыклад, у пачатку 90-х, канцы 80-х, на адкрытай шырокай аўдыторыі ці на універсітэцкай аўдыторыі, напрыклад. Я ведаю, таму што мае публікацыі, напрыклад, энцыклапедычныя артыкулы для гістарычнай энцыклапедыі ў 90-х гадах ужо здымалі, і ці патрабавалі ўключыць абсалютна іншыя высновы, звязаныя з фашысцкімі расстрэламі і так далей. І мог бы і шмат усього іншага гаварыць пра тое, чаму гэтая тэма. Я ведаю, што, напрыклад, у інстытуце нашым, калі я на выніковых самых розных паседжаннях кажу, а чаму тэма рэпрэсій не распрацоўваецца ў інстытуце, хаця была створана група ў пачатку 90-х гадоў, калі хто сачыў за падзеямі канца 80-х гадоў, у 89-м годзе была нават пастанова, это ў савецкі час практычна, пастанова Савета міністраў пра тое, што у сувязі з адкрыццём курапатаў павінна распрацоўвацца тэматыка масавых рэпрэсій. Я разумею, што это адбывалася на фоне так званай перастройкі і стрымлівання людской актыўнасці, але тым не менш гэта адбывалася, і былі створана група в інстытуце даследчая, інстытуце гісторыі, дзе я працую, якая распрацоўвала гэтую тэму. Цяпер эта тэма практычна закрытая. Але это другая размова, кажу, што тут можа быць многа усялякіх кантэкстаў і накірункаў для размовы. Я паспрабую, таму што час таксама абмежаваны, і многае, я думаю, для вас вядомае, хто цікавіцца ў усялякім разе, спыніцца на некаторых аспектах, звязаных з менавіта гістарычным кантэкстам, як прыходзілі мы да высноў пра тое, што адбывалася, на якім матэрыяле, якія вывады рабіліся, і якія паўстаюць праблемы ў сувязі менавіта гістарычным кантэкстам, то есть што адбывалася ў курапатах канкрэтна, і што на сёння вядома па выніках даследавання. Я буду апускаць публіцыстыку, такую чорную публіцыстыку, дзе спрабуюць перайначыць навуковыя вывады проста у дзеля стварэння прапагандычных нейкіх міфаў, звязаных курапатаў, скажем, там какой-нибудь президентской кампании, фильмы Азаронка, там и все іншае, так.
дзе, в прынцыпе, няма пра што нават спрачацца, так. Я паспрабую паказаць менавіта навуковы кантэкст, вот гістарычны кантэкст таго, што сёння ёсць у нас па курапатах. Настолькі, насколькі дазволіць вот тэма і час. Потому што тэма вельмі вялікая. Можна далей там так запусціць. Само так, куды-небудзь. Ці можаце перасесці куды бліжэй, так. Само месца, вот, про якое гаворка будзе весціся, курапаты, я буду трошки заглыбляцца і даваць асноўныя звесткі. Яно афіцыйна цяпер у дакументах завецца як месца згубы ахвяр палітычных рэпрэсій 30-40-е гады ва ўрочышчы Курапаты Мінскага района. Так яно зарэгістравана як вот месца так звана гісторыка-культурная каштоўнасць і помнік гістарычны у рэестрах дзяржаўных. Далей можна так пераводзіць кадр. Урочышча размешчана і само месца размешчана за межамі Мінска, так, за кальцавой дарогай, каля зялёнага луга. Ну, стрелочкой там показаны вот этот вот лес поміж кольцевой дорогой и дорогой Заславской, то есть колодища у Заславья. Некалі она была грунтовая дорога. Вот это кавалачак леса, які зелененькі, это и есть Курапаты. Так далей. Калі звярнуць увагу на карту 30-х гадоў, так, 30-х гадоў, то лес у тым месцы ёсць, так, толькі ён трошечки мае другую канфігурацыю, так, я потым пакажу. Дарогі, якія цяпер праходзяць, яны паказаны вот паводле рэканструкцыі Вадзіма Глінніка, які працаваў над зонай аховы, распрацоўка праекта зоны аховы, то вот цяпер эта кальцавая дарога праходзіць у гэтым месцы. Вот это лес, які існаваў у 30-е гады, так, вот месца Курапату, я покажу еще на некоторых. Вот эта дорога на Заславье и дороги, якія грунтовые дороги, безумоўно, паміж вёскамі існавалі. У тыя часы гэта былі вёскі, вот тут вот Саўгас Зялёны Луг, ну, часам пишут вёска Зялёны Луг, далей Цна Йоткова, вот так вот, и Дроздова, вышэй трошки. То есть Курапаты, як бы паміж гэтых вёсак лес размяшчаецца. Можна далей. Калі глянуць зноў жа на карту 30-х гадоў, то Менск, як тады называлі яго і афіцыйна Менск, ён размяшчаўся, бачыце, гарадская мяжа далёка была ад того месца, дзе былі Курапаты. Это было, калі вот от центра ехаць, скажем, от КГБ, так, а это было тады, там была вязніца НКВД, то гэта приблизно аж где-то 7 километров. Ну, а тут с краіны менш, безумоўна, там 4 километры. И вот эта дорога, по якой хутчэй за ўсё асноўныя і ішлі вот этыя машины потоки по Лагойскому тракту, и тут могли яны разгаліновацца з того, калі ехалі. Ближайшая дорога вот тут вот, где теперь Зеленый Луг, и трапляли на вот эту дорогу Заславья, колодище Заславья, и заезжали в гэты лес. Так, далей. Вот это вот здымки, аэрофотоздымки немецкие 41-го года, вот этой выразки с паўночна-усходняй частки Минска, изноў жа накладаюцца дороги, так, и лес практично, вот это вот лес, где Курапаты, и он был трошечки меньше. Сюды, за гэтым лесом, цягнуліся такія пусткі і рэдкалессе. І я звяртаю увагу, потому что потым, можа, это слайда уже не будзе. Тут
я показывал, что хутчэй по этой дорозе и по этой дорозе людей завозили на расстрелы, то и тут съезжали. И тут, бачите, на здымку 41-го года проглядаюцца вот эти вот стежки дороги, куды хутчэй за ўсё у гэтым лесе і расстрэлы адбываліся, па якіх і ішлі асноўныя потокі вот машин і куды привозили людей. Так. Далей. Вот сумяшчэнне карты сучаснай спадарожнікавай, так, і карты 41-го года леса. Бачите, трошки конфигурация леса поменялась, так? Это дазваляе больш упэўнена гаварыць пра тое, дзе лакалізаваліся магілы і як іх лепей шукаць. І здымак 64-го года, бачите, лес трошки вырастае. Вот шырэй становіцца, ён набывае прыблізна тыя абрысы, якія цяпер ёсць у рашэнні пра тое, што людзей, то есть машины могли ехать по этой дороге, заезжали сюда, и тому есть необходимость обороны вот этой участки поля, участка его забудована, капоты мемориализовать и эту дорогу, и это поле. Так, далее. Паводле вот карт, якія стваралі мы на падставе даследавання магіл, яны показаны, магілы западзіны показаны чырвоным колерам. Вот бачите, кропачки вот этыя. Я потом буду говорить, сколько их идейно размещается, больше докладно на других схемах. Вот концентрация вот этих западин и могил, бачите, в основной части лесу. Вот, и это приблизно та частка леса, якая была у 30-е годы, вот этой вот части леса. Ёсць яшчэ вымалёвваецца нейкая канфігурацыі, вот такія прамавугольныя, хутчэй тут звязана з агарожанай часткай, дзе адбываліся расстрэлы. Вот, ёсць тыя сцежкі захаваліся, пра якія я гаварыў у 30-е гады, па якіх, хутчэй за ўсё, і ішла транспарціроўка вот, тых людзей, якія везлі на расстрэл. Так, далей. Это одна такая схематычны план, карта, якую я рабіў на падставе наших даследаванняў 92-го году і папярэдніх даследаванняў. Вот те вот чорныя кропачки, это все магільныя ямы. На падставе вот 88-го года даследаванняў, там было их 510, мы налічылі. Потым при больш дасканалым даследаванні ўжо ў пачатку 90-х гадоў, калі ствараліся ўжо топаграфічныя хорошыя планы і так далей, мы их налічылі больш 600 западзін магіл. І зразумела, што мы маглі у нейкай пэўнай ступені памыліцца. То есть я не упэўнены, што абсалютна все 610, 620 западзін гэта абсалютна ўсё. Ну, потым эксгумацыя, так? Ось у мяне пытанне, а ў якім годзе пабудавалі МКАД? Это в 60-е, початку... То есть... это, я зразумеў. Тут вот уже эта кольцевая дорога была, так, початку 60-х годов я будовали. Бачите, на карте 64-я она уже есть. Так само, калі будовали, знайшлі? Ну, есть. Вот эту дорогу перебудовали, я тут показываю, як полотно поширили, так. Это 2001-2002 год и шла будовля. Так. Ну, ось я по карте гляжу, где коробки, где поховали. Ну, вероятно, калі... Зону, я буду говорить про это, так, потом скажу про зону распаўсюджання, так, есть звестки, что як быццам бы что-то закранули, так, в 60-х годах, але не пэўныя такие звестки, потому что, ну, кто мог тады что-то сказать, так, тому адразу рот могли закрыть, так. Іншая справа, что вот тут вот проходит газопровод. И зверните увагу, что газопровод так само проходит по массиву горы,
з магіламі, так, разварочваецца і зноў ідзе да дарогі. Вот. Дакладна вядома, што падчас будаўніцтва газаправода, это 80-е гады, былі магілы і былі касцякі. Так. Это адзін быў з... Ну, мы трошки як бы наперад забегаю, я там по сюжету скажу про это. Да? То есть я хочу сказать, что, безумовно, мы могли визуально помылиться, хотя, например, опыт доследования наш вот 88 года, когда мы робили раскопы менавіта на западинах и вызначали, что это западина могильная, и находили пахаванні, и этот опыт был, безумовно, выкарыстаны при складании докладного плана, який был потом взят за основу створения аховной зоны Куропатов. Так, далее. И коротко з истории открытия Куропатов. Я думаю, что большасць ведае эту гісторыю. 3 чэрвеня 1988 года выйшаў артыкул Зянона Пазняка і Евгена Шмыгалёва ў Ліме «Літаратура і мастацтва», дзе упершыню было заявлена пра месца, дзе вяліся масавыя расстрэлы. И закранута тема необходимости распрацоўкі вот этой проблемы и пошуку виноватых и даследавання гэтага месца. Зянон Пазняк выкарыстоўваў якія факты. Па-першае, тое, што ў маі 88 года выпадкова школьнікі знайшлі одну з ямін, вот, где были чарапы и расстрелянные люди. Накопали там яму, як звычайна дзеці землянку копаюць і знайшлі. И как раз это стало вядома. Вот тым ліку Зянон Пазняк, Міхась Чарняўскі, некалькі чалавек даведаліся пра гэта і гэта зафіксавалі. Было вядома, што падчас будаўніцтва газапровода тоже закранули магілы. Это была подстава такая формальная, тому што паводле успамінаў Зянона Пазняка і яго 70-х гадоў ён ведаў з аповедаў мясцовых людзей, тому што ён жыў у Зялёным лузе, здымаў кватэру. Ён ведаў пра тое, што тут адбываліся расстрэлы. Але, конечно, в 70-е гады пра гэта не заявіш і не скажаш. И вот этот час перабудовы, конец 80-х годов, открытие вот этих могил, и оно дозволило эту тему починать. Ну, и вы ведаете, что конец 80-х – это так званая перабудова, и тема репрессий, и она становится одной из самых актуальных для вот постсоветского такого адраджения и коммунистичных, антикоммунистичных рухов. И, безумовно, эта тема становится так само вельми актуальной. Далей. Тады ж у чэрвені адбываецца першы мітынг у Курапатах, вот здымкі некаторыя. Но нельга забываць, што яшчэ ў 87-м годзе мітынг па ўжо у скверы Янкі Купалы ўжо было агалошаны прозвішчы расстраляных, першую чаргу літаратараў і дзеячоў культуры, пісьменнікаў. Там вот Анатоль Сыс выступае, это 87 год, до речі, мой здымак так само. Далей можна. Безумовно, улады не могли обойти вот эту вот поднятую тему. Я не буду рассказывать, как выходил этот артикул, як это были велизарные тяжкости с выходом артикула, дякуючи падтрымцы авторитетных людей, артикул все ж таки удалось надрукаваць той. Але артикул был такой своеасаблівай, кажуть, бомбой информацыйнай, тому что гэта было нагодай гаварыць про репрессии коммунистичные, большевистские в Беларуси. И тема настолько стала
як бы грамадскай, што улады вымушаныя былі рэагаваць на это камуністычнае. І была створана камісія. Камісію узначаліла Ніна Мазай. Это была старшыня Совета Министров. И, то есть на довольно-таки высоким узроўні у камісію вайшлі і Василь Быков, тады Михась Савицкий, Иван Чигринов, и многие іншыя люди. Безумоўна, номенклатура савецкая адпаведная, якая павінна была сачыць за ўсім гэтым. Да этой темы і да расследавання актыўна далучыўся Алесь Адамович, вот, які не раз тады прыязджаў у Курапаты. Вот, таму я нездарма змесціў яго здымак, вот, і як бы падтрымліваў саму гэтую працу. І камісія, одно з дзеянняў, вот, следчых дзеянняў, ну, камісія, якая павінна была ўстанавіць, што ж там за парэшткі, так, і так далей. Зянон Пазняк заўсёды казаў, хутчэй за ўсё, яна была створана для того, чтобы закрыць гэтую тэму і шукаць вінаватых, хто ж это асмеліўся гаварыць пра гэта, так. Камісія была створана, і адзін з як бы асноўных эпізодаў вот этих следчых дзеянняў это была эксгумацыя магіл у Курапатах. Безумоўна, праводзілася шмат іншых мерапрыемстваў, звязаных, і я потым скажу пра гэта. В эту вот группу экспертаў вайшлі в асноўным маладыя следчыя. Падборам займаўся Езеп Бролішц, вельмі сумленны чалавек. Я это заўсёды падкрэсліваю, таму што многае залежала ад яго. Ён быў спецыяліст вельмі высокай кваліфікацыі, які займаўся непасрэдна вот самымі такімі, ну, гучнымі справамі тады у Беларусі следчымі. І, ну, і па просьбе і Бролішца ўключылі туды і вот Зянона Пазняка, а Зянон Пазняк прапанаваў яшчэ ўзяць і мяне, і Олега Іова, так, і вот этой групай як экспертаў-археолагаў для правядзення археолага-экзумацыйных работ, таму што следчыя не праводзілі такога маштабу работ, і яны не ведалі, яны проста выкопвалі ямы, так, калі трэба было што-то шукаць. Мы павінны былі праводзіць асноўную працу вот з вывучэннем магіл. Далей можна. Праца пачалася ў ліпені 88 года, приблизно где-то, по-моему, 6 липеня, и цягнулася там до 12-15 липеня. Безумоўна, это вот кадры некаторыя з эпізодаў правядзення эксгумацыі. Адразу скажу, што зразумела, эксгуміравалася 6 магіл, і некаторыя іншыя аб'екты, якія трэба было праверыць побач з магіламі і на этой тэрыторыі, тым ліку па успамінах аднаго са сведкаў Карповіча. Зразумела, што працу за такую цяжкую працу, эксгумацыю даже 6 магіл за практычна где-то 10 дзён зрабіць было на тым узроўні, на якім мы робім. Можна змяніць кадр. Я вот наўмысна тут показываю вот работы археалагічныя, як вот, напрыклад, я праводжу по даследаванню пахаванняў старажытных, калі мы вот эти магільнік Капань 9-8 пахаванняў я 3 гады даследаваў, так? Там мы павінны былі больш складаную тэму, як бы в сэнсе археалагічнага даследавання зрабіць за 10 дзён. Это, конечно, цяжка было назваць гэта археалагічным даследаваннем. Это больш нагадвала просто эксгумацыю, вот такую паскораную
Але тым не менш яна мела далей можна. Эта праца мела вялікія вынікі, і яна па сутнасці эксгумацыя была тым асноўным аргументам і да высноў, да якіх мы прыйшлі. Зноў я вяртаюся да карты і паказваю, што асноўнымі аб'ектамі эксгумацыі былі вот гэтыя вот западзіны. Бачыце, па лесе вот гэтыя вот ямы. Тут яна трошки выглядае не зусім натуральнай, таму што это эксгумаваная магіла і засыпаная. Але вот магілы западзіны можна пабачыць там на другіх здымках. Я казаў, што іх было больш 600, і гэта ямы памерамі, калі западзіны, то яны там 2 на 3 метры і трохі меншыя могуць быць, а потым это аказвалася магіла памерамі 3 на 4, 5 на 6, і адна з магіл была 8,5 на 5,5 метраў. Ну, там 8, 5,5 метраў. І далей можна змяняць. Вынікі сваёй працы мы апублікавалі, стараліся адразу ж публікаваць, адразу ж за першыя дні пасля эксгумацыі рабіць сваю справаздачу. Справаздачу будавалі сваю археалагічную на тым матэрыяле, які мы паспелі як бы асэнсаваць і ўбачыць, так, і зразумець. Таму што вялікая колькасць матэрыялу экспертамі забіралася для правядзення экспертыз. Частка матэрыялу перазахоўвалася зноў жа ў гэтыя магілы, ну, напрыклад, костны матэрыял, толькі частка бралася на даследаванне. Ну, і мы не ведалі, што будзе далей, так? Таму трэба было як мага хутчэй абнародаваць інфармацыю. І ўжо пашлі, адразу былі, безумоўна, публіцыстычныя публікацыі, а затым і працы манаграфічнага тыпу. І, ну, тут трошки я прывожу некаторую гістарыяграфію, можна паглядзець, дзе што выходзіла і як. Далей, тым ліку, ну, спачатку, безумоўна, за мяжой, так, такі у нас потым можна было што-то выдаць. Акрамя той працы, якую мы непасрэдна рабілі, звязаную з эксгумацыяй і сваім даследаваннем таго, візуальным даследаваннем, якім маглі адразу што-то сказаць па матэрыялах раскопак, вялікая работа вялася, безумоўна, следчымі, экспертамі. Гэта і судова-медычныя, крыміналістычныя экспертызы самыя розныя, і косткавых парэштак, і зубных коронах, таму што тэхніка партызавання яна мянялася, і можна было дакладна сказаць, у які час якая тэхніка выкарыстоўвалася. Там адназначна было, што гэта даваенныя пратэзы. Дэндрахраналогія дрэў, якія дрэвы в асноўным вырасталі. У гады вайны многія дрэвы спілоўвалі. У 30-е гады дрэвы падсаджвалі некаторыя на магілах. Ну, гэта запісваліся падчас расследавання. Толькі часткова дзе трапілі ў літаратуру. Там я прыводзіў адну кніжку Тарнаўскага, Соболева, Гарэліка. Яны прыводзілі некаторыя сведчанні менавіта зробленыя падчас апытання сведкаў пракуратуры. І работа па вывучэнні архіўных следчых спраў і пошукі іншых архіўных дакументаў. Кажу, што часткова некаторыя гэтыя матэрыялы, якія мы свае апублікавалі, а некаторыя матэрыялы непасрэдна следства, якія вялі пракуратура, толькі часткова і то ў такім навукова-папулярным выглядзе апублікаваны. Практычна гэтыя матэрыялы, тыя, якія заключэнні экспертаў
І в асноўным вынікі эксгумацыі яны і былі асновай для вывадаў, якія рабіліся пасля правядзення следства. Так, далей. Значит, что показало само расследование эксгумации? По-перше, что знойденные парэшткі говорили про то, что люди были расстреляны. Расстреляны в основном у патыліцу ці ў скроню. Вот это прывожу некаторыя вот фотаздымкі і мае, тут і экспертаў, якія красамоўна сведчаць про то, что это стрэлы в голову. Так? У некоторых черепах по некалькі было дырок, то есть забитые. Некоторые были просто расколотые, потому что стреляли из нагана. Это видовище страшное, безумовно. Не буду это переказывать, потому что эксперты начали рассказывать, что могло быть при таких стрелах, так, представляючи до головы наган. Это страшное видовище. Непосредственно были и гильзы, якія ляцелі падчас этих расстрелаў. Вот частка, это были в основном з нагана, было некалькі, одна ці две гильзы з ТТ. Далей. Некоторые звесткі па колькасці вот выяўленых особен костяков у пахаваннях. Безумоўна, не все добра захоўваліся, так. И при такой эксгумации, такой спешной, безумоўна, цяжка было все фіксаваць дакладна, потому что, я говорю, трэба было вельмі шмат часу, это месяцамі трэба было б сядзець. Тым не менш, по колькасці, вот по падліках экспертаў, вот по колькасці мы 6 магіл эксгумавалі, вот от 107, бачите, до 36, там 50. Это попадае в это вот разлікі про то, что калі прывозілі партыі, напрыклад, калі прыязджаў так званы ворон, то там могло 15-20 человек от силы туды ўціснуць маглі, то это по некалькі партый расстраляных людей, что адпавядае тым сведчанням, якія говорили вот люди, рассказывали про такие расстрелы. Далей. И паводле тых чарапоў, якія можна было інфармацыю некую сказаць, вот эксперты вызначалі, хотя, например, при хорошем археалагічным даследаванні можно было значна больше информации взять, але судовые эксперты, яны працуюць довольно-таки грубо с таким материалом. Вот. Ну, я так тоже утрирую, говорю про материал, але это. По ўзросту, зверніце увагу, что в основном это были люди 40-49 гадоў, так, ну и там, бачите, градация. И сярод іх вот в одной могиле было вельмі шмат жанчын. Практычна з гэтай колькасці вот эксгумаваных эта чвэрць была расстраляных, это жанчыны. Ну тут вот, например, абутак вот жаночы, ну и по рэштках рэчаў и адзенняў, это и по костях бачна было, что это жанчыны. Вот это вот выкладенное экспертами формировали с могилы, то есть череп и берцовые кости, для того, чтобы подлечить особенных, кольки было человек. Это не так, яны так у могиле не лежат. Я потом покажу, как у могиле яны лежать. Яны просто были скинутые, вот, як яны падали с краю, так и лежали. Так, далей. Великая колькасць інфармацыі была ўзятая па асабістых рэчах. Это найперш, напрыклад, па абутку, асабліва па гумовых галёшах, таму што на іх добра клеймы захаваліся. І даты былі ўсе на 30-е гады на клеймах. Былі в асноўным вытворчасці, савецкай вытворчасці галёшы. Вот. Много іншага было абутку, дзе можна было з яго что-то зразумець. Так. Далей.
Вялікая колькасць было іншых рэчаў. Я потым патлумачыў, як мы да якіх высноў прыйшлі ў сувязі з тым, што шмат рэчаў было, і былі такія рэчы, што яны не павінны былі быць са зняволенымі. Гэта і манеты, гэта асабістыя рэчы, якія людзі бралі з сабой як бы у дарогу далёкую, і грабенчыкі, шчоткі зубныя. Безумоўна, шмат было, вот, асабліва ў пятай магіле акуляраў. Это сведчыць пра тое, што это хутчэй за ўсё людзі, службоўцы, інтэлігенцыя. Вот. Там много было, хутчэй усё, з захаду людзі, з заходняй Беларусі, это тоже другая размова. Усе рэчы, усе даты, вот, клеймы, яны в асноўным, то есть не в асноўным, гэта даты, якія прыходзіліся, укладваліся ў 30-е гады да где-то 40-го году. Ну, у дадзеным выпадку тут усе 39-й, 37-й, 38-й, яны укладаліся ў гэтую дату. Я потым заключэнне вам зачытаю, як оно у нас гучыць. Далей можна. Былі унікальныя находкі, так, на якіх чыталіся надпісы, так. Напрыклад, на адным грабенчыку быў такі надпіс па-польску: «Цяжкія хвіліны зняволенага, Мінск, 25.04.40, думка пра вас давозьме да адчаю». На другім баку, 26-го, уже на другі дзень, 4-го, расплакаўся цяжкі дзень. Далей. Было много іншых надпісаў, былі манаграмы з датамі, там, напрыклад, заключэння шлюбу, і былі дакументы, у некаторых партманетах захоўваліся паперыны, але не чыталася, так. Насколькі маглі там эксперты працаваць з гэтым, я не ведаю, таму што працавалі там у пракуратуры. Пазней, па некаторых пазнейшых эксгумацыях удавалася чытаць некаторыя дакументы. Мы рабілі высновы, вот я тут звёў да некаторыя тэзісы нашых высноў паводле эксгумацыі, пра даты не раней 37-го, не раней 39-го, так, стрелами забивали, это цивильное насельніцтва, то есть это не военные были, што шмат рэчаў, людзі збіраліся ў дарогу, так. Рознага пабытовага ўзроўню і сацыяльнага ўзроўню людзі, так. Бачна, было сялянскія пласты, як бы расстраляны, былі людзі інтэлігенцыі, былі жанчыны. Вот, узросты я вам паказваў. Былі, хутчэй за ўсё, сярод рэчаў можна было вылучыць, асабліва па заходняй ускраіне, вот, дзе мы эксгумавалі магілы, былі рэчы, якія сведчылі пра то, это былі рэчы не савецкай вытворчасці. Мы рабілі выснову, што хутчэй за ўсё гэта людзі, безумоўна, з заходняй Беларусі, прывезеныя ўжо пасля 39-го году, што пацверджвалася клеймамі там і так далей, чаму пішам не раней 39-го года, і, напэўна, з Прыбалтыкі, то есть па часу далучэння гэтых тэрыторый да Савецкага Саюза і да Беларусі. Я пад пытальнікамі ставлю тэму колькасць расстраляных і пахаванні раней падвяргаліся эксгумацыі, так. Это тэзісы спрэчныя і патрабуюць такой дыскусіі, абмеркавання. Я потым трошачкі пра гэта буду гаварыць, так. Далей. Я казаў, што вялікая вот інфармацыя была атрымана, падрабязнасці многія, якія дапаўнялі вот наше заключэнне па эксгумацыі, это сведчанні, так, людзей. Нават паводле афіцыйных заключэнняў, вот 55 жыхароў вёсак былі відавочцамі гэтых расстрэлаў, так, у рознай ступені відавочцамі. Былі нават напрамую, то есть людзі, якія бачылі магілы з расстралянымі людзьмі,
Вот у 30-е годы, в другой полове, это были люди, якія, наприклад, я потім некалькі здымкаў покажу, люди, одна дзяўчынка і была жанчына Баровская, якая сидела под елкой и бачила увесь процесс. Были вот частка сведкаў, это ў катэгорыі вот этих 45, то зноў жа паводле толькі афіцыйных заключэнняў, потому что сведкаў было больш. Частка просто не захацела гаварыць афіцыйным следчым з прокуратуры, але давяралі больш людзям, якія прыходзілі і неафіцыйна з імі размаўлялі. І жыхары, то есть ускоснае як бы сведчанне таго, што адбывалася ў Курапатах, так? Хаця колькасць сведкаў, говорю, было больш. Тут паводле Зянона Пазняка, які непасрэдна займаўся пошукамі апытанняў сведкаў, іх было больш за 200. Акрамя таго, дзякуючы потым ужо вот працы прокуратуры, удалося яшчэ знайсці людзей, якія працавалі у прокуратуры, у спецкалегіях Верховного суда і так далей, якія дадалі таксама звесткі і в тым ліку звязаныя з тым, як перавозілі людзей на расстрэлы, паказвалі накірунак, кіламетраж, які супадаў з тым, што адзін са сведкаў непасрэдна быў вот у машыне, якая возіла гэтых людзей на расстрэл, і ён быў відавочцам расстрэлу. А далей некаторыя, вот не буду пераказваць, калі хто цікавіцца, можаце, я магу, гаварыў там літаратура, некаторыя гэтыя сведчанні запісаны і Бароўскай, і Карповіча. Карповіч непасрэдна бачыў яму з расстралянымі людзьмі і паказваў месца, дзе эта яма была, і там эксгумавалі эту яму. Вот, правда, яна непасрэдна не на тым месцы была, потому што прайшло столькі гадоў, але побач была магіла з расстралянымі людзьмі. Далей. Далей можна мяняць кадр. Так. Ну і па выніках усяго расследавання, эксгумацыі і тых следчых дзеянняў, якія праводзіла прокуратура, у 1989 годзе было зроблена заключэнне афіцыйнае вот камісіі. Камісія, вот з пастановы 89 года, я просто пераказаў коротко сваімі як бы словамі вот этыя пастановы, што это былі масавыя расстрэлы людзей, якія праводзіла НКУС у другой полове 30-х до лета 41-го года, до пачатку вайны, што далей гаварылі яны тое, што гэтая колькасць расстраляных, я тут один гэты радок не дапісаў, колькасць расстраляных вызначалася у межах не менш 30-32 тысяч, што выявіць, каго стралялі і хто страляў, немагчыма, так, заключэнне, што гэта не маглі быць ні нямецкія расстрэлы, гэта не маглі быць расстрэлы, звязаныя з канцэнтрацыйнымі лагерамі, таму што іх тут не было. Вот паводле ўсіх запытаў і ўсіх звестак гістарычных, якія былі у самых розных установах і навуковых тым ліку. Далей. Вот эта праца, якая праводзілася ў 88 годзе і заключэнне ў 89 годзе, якое зроблена было, яно стало як бы ключавым. Але тым не менш, у 92 годзе мы яшчэ правялі больш дакладную даследаванне археолага-тапаграфічна, чтобы скласці план і зрабіць заключэнне па ахоўных зонах. Затым
з'явився такий епізод у історії Куропат, як громадська комісія, яка заявила, що там не стріляли НКВД, а стріляли фашисти. Вот, і, ну, так як це відбувалося вже в часи 90-ті роки, то слідство спочатку матеріали слідства передали другим, уже не бралися другим людям з прокуратури, які знову по-новому усі матеріали переглядали, вот усі заключення перепровірали і більш зато давали запити на самі різні вот, установи, проводили разом з істориками додаткові дослідження. І знову ж прийшли до той самої виснови, плюс ще додалися многі околічності, які удокладняли менавіта вот наші виснови і виснови комісії по розстрілу органами НКВУ у Куропатах. Пазней, зверніть увагу, 97-98 год, це вже після виборів нашего президента, так званого, так, и следство узнавляется. А теперь справу передают военной прокуратуре под керівництвом слідчі діяння під керівництвом Сомова, і знов починаються ексгумації могил і об'єктів. Серед усіх об'єктів досліджено 9 поховань. Я коротенько потім скажу, які виснови, до яких виснов приходять археологи знову ж і слідчі, які проводили ці дослідження. Наступний етап – це вже зв'язаний з самими різними подіями, будівництвом дороги. Треба було уздовж дороги перевіряти, там практично не було поховання, це були випадкові, зв'язані з будівництвом ями. Це 2013 год, зв'язаний з заказами на будівництво вот, і створенням охоронної зони. Так само вони не принесли ніяких виників, тому що проводилися практично за межами розповсюдження могил. Гэта спроби магніторозвідки, і коли встановлювали вот этот державний знак, помник, на гэтым месцы тоже проводились раскопки. Вот Вадим Кошман проводил в 2018 году. Выники своих досліджень Кошман опубликовал, они вышли недавно у нашому зборнику археологічні матеріали по археології Білорусі. Вельми така цікава публікація. І коли хто-то хоче, у мене є где-то там на флешці копія, можна скопірувати, тому що зборник буде довго шукати. Що? С военной прокуратуры. Ні, Кошман наш супрацовник, він археолог. Сомов это вот эта группа, это военная прокуратура, так. И в складе этой то есть группы працевали так само археологи, які проводили эксгумацию. 97-й, 98-й. Что? Да, до 98. Так, далее давайте. Висновок в 97-му прийшли. Что? До яких висновок прийшли в 97-му? А вот я переходжу до этих, тому что яны мають важное значение, тому что эксгумовалися могилы. Тут працювали теж наші археологи. Мене так само хотели включить эту группу. Я отмовився у связи с тем, что, в принципе, я казав, что абсолютно ясно, что відбувалося. Так? Дальнейшие всякие діяння, зв'язані з порушенням могил, так? Ну, просто я вже не довіряв тому, що буде робитися у ті годи у Куропатах і хто буде вести це слідство. Так? Эксгумация. Давайте так. Далее.
Коротенько про тое, якія высновы. Ну, па-першае, я вам скажу адразу, што матэрыялы эксгумацыі і матэрыялы следства засакрэчаныя, так? То есть доступа ніхто не мае, акрамя там нейкіх службоўцаў, якія працуюць, і то яны не маюць права разглашаць вынікі, так? Далей, дзякуючы таму, што працавала група археолагаў, больш яны ўжо не будуць уключаць археолагаў, усялякія следчыя групы. Вы ведаеце, што ў асноўным цяпер толькі батальён займаецца следчым, то есть это батальён ваенны, які вайскоў, 52-й, здаецца, ён так. Дзякуючы таму, што работамі менавіта археалагічнымі кіраваў Алехіеў, і які па матэрыялах, ізноў жа так, які мы рабілі частку таго, што можна было, што ён здолеў, ён апрацаваў і апублікаваў у выглядзе кароткіх артыкулаў паведамленняў. Вот, і гэта асноўны матэрыял па выніках вот этой вот эксгумацыі 97-98 года. Праўда, калі запыты рабіліся з некаторых арганізацый, то з пракуратуры давалі заключэнне, кароткае заключэнне, там адзін некалькі сказаў, што расстрэлы праводзіліся органамі НКУ з 30-е да пачатку вайны. Так як настойвалі тыя, хто імкнуўся паказаць, што это нямецкія расстрэлы, вот адказвалі пракуратуры, што слядоў гэтых менавіта нямецкага следу там не знаходзяць. Удалося яшчэ некаторыя падрабязнасці устанавіць. Ну, напрыклад, капалася адно з самых вялікіх пахаванняў, пахаванне 10, дзе былі парэшткі 373 ахвяр. Это вялікая яма. Далей былі выказаны некаторыя меркаванні па лакалізацыі асноўнай часткі пахавання вот на самай высокай частцы гары, і дзе мог стаяць вот эта агароджа. Ну, напрыклад, выявілася тое, што частку рэчаў вот этой вот вялікай магіле спалілі і менавіта над целамі расстраляных людзей у магіле. Што в адной, вот тое, што гаварылі сведкі, і тое, што мы паспявалі фіксаваць у 88 годзе, што расстрэлы вяліся паэтапна, то есть прыязджала машына, чалавек 15-20 выводзілі, расстрэльвалі, прысыпалі гэтых людзей, наступную партыю прывозілі і настрэльвалі ў яму, так, і перасыпалі. Это пацвердзілася вельмі добра у 29-м пахаванні, дзе выявілася якраз вельмі добра вот эта вот стратыграфія, як мы говорим у археалогіі, дзе адна была група расстраляных 20, а другая 13 чалавек. Это максимум, 20 чалавек, это максимум, які можна змясціць у гэты так званы чорны ворон. Хаця павінна было па інструкцыі менш там быць людзей. А калі казаць пра тэхналогію, то бок яны ж не ўсе адразу з машыны выводзілі, а па парамі выводзілі, як это чыста тэхнічна адбывалася? Значыць, калі суміраваць тое, што гаварылі сведкі, так, вот, і суміраваць тое, што было ў магілах вот, падчас эксгумацыі, то гэта было хутчэй. Вот, дарэчы, падчас вот этого вот эксгумацыі 97-98 года было выяўлена, што рукі былі звязаныя ў людзей жгутамі гумавымі, таму што не заўсёды это все захоўвалася, арганіка знікала, але там былі звязаныя рукі. То есть людзей ці ставілі, ці садзілі, хутчэй усё садзілі на край ямы, вот, і патыліцу ці ў скроню стралялі, вот, і людзі просто падалі па размяшчэнню вот, касцякоў, бліжэй яны былі да краю ямы, цэнтр ямы быў заўсёды трошкі як бы глыбейшы, то есть узровень касцякоў быў ніжэйшы.
Э, Одночасово усіх чи? Не, партию настрелювали. Ну, всіх 15? Ну, навколо бачиться, ями сидять? бачиться по ексгумації, це тяжко виявити. Так? Це повинні бути... Сколько человек, вот, например, 20 этих, а сколько же охраны там? Ехало несколько машин. Охраны там и те, которые... Не, приезжала партия, привозили партию людей. Вот этих в машине, я говорю, 15-20 зміщалося. Які-то партія Ці- була, покуль стріляли там, или всі Сиділо в одразу машині. стріляли? Всі сиділи? Их могли где-то на ускрайне покинуть, где-то их пригнать сюда и расстрелять. Так, ну, тому зразумеется, что вот это все подробязности, их тяжко вельми обновить. Так, это треба, ну, прямо свідчення. Це був чоловік, який під ялинкою сидів і бачив. Ну, чоловік, це була дівчинка, їй було 10 років, так, яка від страху ледь живою зосталась. А що, НКВДшних документів зовсім не засталося при технології? Лариса, ты- Інструкцій ніяких? Либо звонить из пулемета, значит, я знаю. Я Значит, конечно, 20 человек, и потом у нас тут. я скажу трошки про документи, все остальне, так, вот, І я ще просто Кузнєцов, Ігор Кузнєцов, він пропонує не використовувати слово розстріл, а використовувати слово знищення по той простій причині, що не тільки стріляли, але і там ламами ці черепи проламували. А ви сказали, що це виключно були розстріли, так? Я правильно ну, розумію? з того, що ми маємо, так, вот, по матеріалах 88 года это были расстрелы. Може, там у матеріалах наступних этих слідств, може, что-то було інше, так, но я говорю, що матеріали недоступні слідству, так, матеріали експертиз недоступні, і так далі. Вот, это вже друга розмова, так, это розмова зв'язана з іншими розважаннями, так. Я говорю про вот 97-98 год, так, далі. Вот, до речі, один з немногих здимків, які Іов зробив, це 97-го года здимок, це той великої могили. Зверніть увагу, от як костяки лежать. Просто коли, наприклад, дають, там кажуть, німецькі розстріли, то відомо, що німці так ніколи не стріляли. Так. Это, может, такое кино показывают, звичайно, розпранали, вот укладали, ці укладали штабелями і так далі. Вот, а это типовий почерк, тим більше, що він просочується на усіх відомих розстрільних полігонах, так, які обнародовані там в Україні, Росії і некоторих інших місцинах. Так далі. Ну вот, добре, хай буде. Так. Померы вот 8 на 5,5 и глубина 2,41 метр. Вот этой ямы была. В основном ямы были по 2 метра и глубее. Так. Выбирали специальное место для расстрелов. Это была как бы моренная града такая с жесткой вельми глебой. Там жвир унизя был. И ну, вода не поступала и так далее. Вот. Это так само, как бы особная тема. А чому капітальний впав? Ну, а як тоді копати, стріляти і так далі. Ну, это ж тоже. А скажіть, можна питанням? Просто фотоздимок не передається. Я чув, що коли проводилася ексгумація, стояв страшенний пах. Тіні. Смурод. Смурод. Там менавіта, ну, такі трупні. Да. Особливо, коли Тому ніж... що, ну, ще ж ну, можна умовно сказати, свіже. Коли особливо нижні пласти розкривали, то так ще тлен это відчувався. Так. Тому що Тут, от пах стоїть на от, та- коли викапують людей, яким 500 тому що ну, это в спеціальному одінні, так далі можна. Ну, тут дати поховання і так далі. І ще цікавий винік 98-го года, це вдалося два прозвища знайти, так, розстріляних людей. Менавіта розстріляних, тому що вони, це були з пробитими черепами люди. Это у 30-й яме, так, великая тоже яма, 2,8, там хутчэй за ўсё, дзякуючы вот этой вот глыбіні, і захавалася партмане скураное, так, дзе ляжалі квітанцыі. Квітанцыі выдаваліся ў гародні 10 чэрвеня 40-го года на імёны Крамер Мойша і Асеевич і Шульке Мардыхай.
дзе пералічваліся рэчы, якія изымаліся, каштоўнасці изымаліся падчас іх быцця вот, у гарадзенскай вязніцы. Они загинули вот у Курапатах, их расстреляли, так. Далей были подобные вот документы и у 29-м пахаванні сходу у палявых умовах паводле Олега его цяжка было прочитать, и это передавалось в прокуратуру. Напэўна, яны прочитали что-то, але звестак нема, так. Вот это вот дадзенае по двух прозвішчах, гэта дадзеныя, якія выпадкова праніклі ў прэсу, і яны становяцца як бы, і плюс дзякуючы Олегу Іову, якому удалося гэта недзе спісаць со справ вот, следчых справ. Может быть больше, но просто про это никто не знает. Да, безумовно. Сейчас прокуратура все это ховає у секреті, так? Что? На сьогоднішній час, до сьогодні пори, воєнна прокуратура білоруська все ховає в секреті. Да. Это справы, якія засекречені. Ніяких тлумачень, чому в секреті Ну, там формальных тлумачений в нашей державе может быть столько, что вот. Потому что это военная прокуратура, потому что там, я не знаю, чем. Я завсёды кажу, идите запытайте вот в прокуратуре, чему они. Которых, ну, познали, да, как бы, их там же опять похоронили. Ну, частка, я не ведаю, як тут адбывалася. Калі в 88 годзе, то частка парэшткаў перазахоўвалася ж у гэтую яму. Вот, і масавы матэрыял нейкі. А тое, што бралася на экспертызу, адвозілася ў прокуратуру. Дзе гэта дзелася? Ну, потым заключэнні рабіліся экспертныя, дзе гэта дзелася, цяжка сказаць. Таксама это ўсё у нейкім сакрэце трымаецца. Документы, если сёлета в интернете есть некий документ, что в 89 году в Минском крематории это было. Ну, вот, калі б яны афіцыйна это заявілі пра гэта, а так это можна, толькі можна. Есть такая вот паперка. Ну, А куда это прав так само делит? ну, бачыце, ўсё на такім от узроўні засакрычанасці і незразумеласці. Далей. Ну, як гаварыў Ігор Кузнецов, які гутарыў, спрабаваў гутарыць там з асобамі вот, прокуратуры, каб вялікага розгаласу не было сярод людзей. Так. Вот. Зноў жа, это моманты, звязаныя з нашай постсавецкай рэальнасцю. Калі гавару пра прозвішчы, то я заўсёды прывожу прыклад Катыні. Так. Это здымкі Катынскай сцяны з усімі прозвішчамі забітых польскіх афіцэраў, службоўцаў у Катыні. Так. Вот сцяна. Катынь. Катынь, Смоленская область. Смоленської області? Да, Смоленская область. Я разрешила вот это вот. Это поляки робили. Там Дим, ты что, первый раз чуешь про Катынский Да я мемориал? знаю, что вот А, такой мемориал там был. Он круче, это просто... Я слышал, что там самолет Я, Нет, там мемориал очень По- Конечно, В России вот это вот быў час, калі дазволілі палякам правесці эксгумацыю магіл, так, зрабіць мемарыял, так, але побач стаіць і рускі мемарыял, так, вот. Это іншая гісторыя, не будзем спыняцца, таму што часу няма, напэўна, так, далей. І, конечно, калі-нибудь паўстане такая сцяна і ў Курапатах, так, на тым полі за межамі магіл. А тут некаторыя асноўныя даты, звязаныя з мемарыялізацыяй Курапат і найперш з устанаўленнем ахоўных зон. Так. Не буду на гэтым спыняцца. В 2014 годзе праект зон аховы быў прапанаваны, ён быў зацверджаны, так, але это праект зон аховы. Пакуль практычна ён праектам і застаецца. Так, это тоже іншая праблема, это можна гадзінамі разважаць і гаварыць пра гэта і гісторыю пераказваць, чаму так адбываецца, так далей.
Вот прыблізна тое, што прапановаў Вадзім Гліннік і якое ў аснову гэтага праекта пакладзена непасрэдна вот зона размяшчэння магіл, вот ахоўная зона курапацкая вот этого вот месца расстрэльнага, так, і зоны рэгулюемай забудовы і лес, які ахоўваецца таксама ў гэту зону ўваходзіць. Далей. Безумоўна, падзеі вот, адкрыцця курапатаў, ведаеце, што мелі вялікі палітычны рэзананс, што як і Чарнобыль, як і вот, курапаты, яны былі асноўнымі індыкатарамі і, наверное, пора ўжо заканчваць. І назіраўся вялікі пад'ём грамадскі, і найперш это антыкамуністычны рух на Беларусі. 30 кастрычніка 88 года это была першая спроба вот, людзей заявіць пра вот, злачынствы камунізму. Вот, людзі сабраліся на ўсходніх могілках, і калі пачалі труціць газам, разганяць і арыштоўваць, то частка людзей рушыла менавіта на курапаты па дарозе, дзе цяпер пабудавана Уручча, так, мікрараён. Вот это кадры з тых эпізодаў, там яшчэ будаўніцтва. Частку людзей акружылі, якія селі на зямлю, так далей можна. І тады ж было абвешчана аб стварэнні мартыралога Беларусі, грамадская арганізацыя, якая будзе займацца пошукам і пахаванняў, і ушанаваннем памяці забітых і рэпрэсаваных людзей. Выступленне тут Орлов, Зенон, Пазняк з адозвамі, звязанымі з стварэннем мартыралога Беларусі. Ну, окруженные войсками и так далее. Я думаю, это падзеі вядомыя вам. Так далее. После этих падзей потым быў створаны і ўжо і Беларускі народны фронт. В 89 годзе па таму шляху ад усходніх могілак вялікае шэсце было арганізована, больш 10 000 чалавек прайшло. Вот кадры з таго шэсця. І в 89 годзе усталявалі першы знак мемарыяльны ў Курапатах. Вот это вот крыж пакуты, 37-41 год тут написано. Які тоже, этой крыши тоже пакутываў не раз, так, тоже асобная гісторыя, так далей. Адбывалася шмат мітынгаў і падзей, звязаных з ушанаваннем памяці расстраляных і месца самога, і талокі, і было вот, абвешчана ідэя стварэння нацыянальнага некрапаля праз ушанаванне магіл і праз тое, што тут будуць усталёўваць крыжы, памятныя знакі, звязаныя з усімі загінуўшымі невядома дзе падчас рэпрэсій вот, людзей Беларусі. Так, далей. Былі такія эпізоды, калі афіцыйныя асобы яшчэ да 96-го там году вымушаныя былі наведваць Курапаты, так, ускладаць кветкі. Кебіч, Масніковіч, так, а там Шушкевіч, Ніл Гілевіч, які тады камісію Верховного Совета ўзначальваў. Вот, я между на увазі, безумоўна, это афіцыйныя асобы, якія цяпер, напэўна, гавораць другое. Далей. Тады стыхійна пачалося ў такое ушанаванне магіл праз крыжы, якія выкладаліся, бачыце, шышкамі, надпісамі і так далей. Калі людзі бралі проста магілку і даглядалі яе, там і кветкі, і крыжы самаробныя ставілі. А далей можна... Ну, вот эта меморализация, я хотел трошки звесці ўсё показать по этапах, хотя этих этапов значно больше. Можно далей трошки так. 7-го году Дубинский, Ковалиня и Ляўданскі. Я буквально там вот у пятницу сидел с материалами.
разведак каваленій па Тураўшчыне, так маляваў яго кераміку ім сабраную. Так, далей можна. Гэта знакі вот, еврейскай арганізацыі. Гэта той знак, камень памятны, які паводле пастановы павінен быў ператварыцца ў дзяржаўны знак, у памяць пра расстраляных. Вот, ну, это асобная гісторыя. Это лаўка Клінтона, якую устанавіў Клінтон па прыездзе ў Курапаты. У 94 годзе адкрываў Клінтон, якую не разбілі і ламалі, так. І потым вот у такім выглядзе яна цяпер рэстаўраваная, так, з дапамогай пасла Злучаных Штатаў, так далей. Якраз кадры прыезда Клінтона ў Курапаты. Мы сустракаліся тады з Клінтонам. Вот, там, вот бачыце, Голубеў, Олег Івоў, я стаю, там далей яшчэ некалькі чалавек. Это розныя кадры вот падчас прыезда, вот адкрыццё вот этой лаўкі. Там дзеці со свечкамі стаят далей. Ну і такое каротенькое падсумаванне этапу палітычных рэпрэсій і гвалту, звязаных з 17-го года, практычна з прыходам бальшавікоў. Спачатку ідзе барацьба як бы там з класавымі, класавыя чысткі, так, то есть знішчэнне так званых эксплуататараў, потым проста апанентаў палітычных, а потым проста рэпрэсіі тотальныя, звязаныя з тым, што проста запалохаць людзей і прымусіць іх падпарадкавацца. Тое, што цягнулася, цягнецца, і яшчэ будзе ў нас, напэўна, доўга цягнуцца. Так? Ну, я не буду тут гаварыць пра ўсе. Гэта звязаныя і з... Можна далей трошкі там кадры паказаць. Гэта і арышты 30-31 гадоў, звязаныя з Саюзам вызвалення, так званы, нацдэмаў. Гэта са справай так званага Беларускага нацыянальнага цэнтра 33-34 гады рэпрэсіі. Так. Ну, в асноўным тут яшчэ не стралялі, так. Там арыштоўвалі, садзілі, высылалі, хаця ўжо расстрэлы пачалі, праводзіліся, так, але не такой масавай колькасці далей. І пік рэпрэсій 37-38 годзе, калі больш 80% это былі расстрэльныя выракі. Прычым это былі пазасудовыя рашэнні, так званых троек, там двоек і так далей. Калі вот сядаў абласны кіраўнік НКВД, ці там раённы, так, абласны пракурор і першы, другі сакратар абкому партыі, і па спісу расстраляць, так. І выканаць это ўсё не пазней за 48 гадзін, так. То есть это адразу ж знішчалі людзей, так. І адна з вельмі страшных падзей, гэта вот 30 кастрычніка 37 года, у ноч з 29 на 30, калі вялікая колькасць інтэлігенцыі беларускай была знішчана, і хутчэй за ўсё знішчана была ў Курапатах, так. Вот далей. Я хацеў тут асобна пра навукоўцаў сказаць, таму што, напрыклад, толькі в адной акадэміі навук было арыштавана болей за 100 чалавек. А акадэмія навук не была такой, як цяпер, там некалькі тысяч працуе чалавек. Это было некалькі соцень усяго, і то, па-моему, я не памятаю лічбы, яны вагаліся па... Вот, нават аспірантаў пабралі, там большасць аспірантаў была арыштована. І частка акадэмікаў была арыштавана, і вот не ўсіх расстралялі, але многіх расстралялі. Далей. Калі говорить про археологию, то практично вот это была основная колькость людей. Это вот основные археологи были. Это знищена была практично вся археология белорусская. Потом частка загинула в войну. Застался один археолог только после войны. Вот. И археология отраджалась практично где-то наша в 70-е годы.
Вот, пакуль, потому что працавалі прыезджыя спецыялісты і так далей з Петербурга, з Москвы, а нашы археолагі толькі вот з канца 60-х, 70-х гадоў пачалі некую рэальную працу навуковую. То есть мы дагэтуль як бы аднаўляем тое, што было знішчана. Ну і вот больш ужо абсурдныя загады і распаражэнні. Гэта пра пошукі польскіх шпіёнаў, это пераслед жон врагоў народа і так далей. Это загады, якія заахвочвалі на колькасць знойдзеных врагоў народаў. Так? То есть чым больш расстраляеш, тым значит, ты больше герой. Там медалі давалі нават за баявыя заслугі, так, НКВД-стам. Хто больш настраляе, так? Адзін з эпізодаў гэта беларускі катынскі спісак 40-м годзе, калі частка інтэрнатаваных вот, службоўцаў военных польскіх, конечно, там былі і беларусы, таму што з Рэчы Паспалітай, калі набіралі войска, то былі і беларусы. Яны этапаваныя былі, вот, ну, сляды іх губляюцца ў Мінску, так? І это больш 3800 палонных вайскоўцаў войска польскага, і дагэтуль невядома, дзе іх сляды знікаюць. Ці былі яны расстраляныя ў Мінску. У Курапатах слядоў ваенных расстрэлаў не было. Так. Далей. Ну, некаторыя такія вот дакументы расстрэльныя, так, вот, слушалі, так, пастанавілі расстраляць. Тут цікавы документ, это з інтэрв'ю Кузнецова, агітировал, святар быў, агітировал, напэўна, жон ці женщин. Кузнецов чомусьці сцвярджае, што было написано «не водить дзяцей в церковь», так, там написано под печаткой, можа, бліжэй было бачна гэты документ, але приговор расстрельный. Вот такие узоры таких вот расстрельных документов. Там написано, агитировал женщин водить детей в церковь. Там написано. Ну тут тяжко зразумець, может там что-нибудь под печаткой. Не. Это я привожу приклади того, ну, як би ідзе ўжо аповед про тое, про саму систему репрессий и так далее. А вот цікавая шифровка Сталину от секретаря ЦК КПБ Беларуси Шарангоевича 1937 года. Поведомляя, что в Беларусь вернулось, ну тут написано в этом документе, 12 800 раней высланных кулаков и уголовников, вот, тех, кого высылали подчас коллективизации, и пропонуя расстрелять 3000 из этих вот высланных, а 9800 зноў выслаць за межы Беларусь, потому что они отбыли свой термин и вертались в Беларусь. Вот. Это ж 37 год. Далей. И вот дадзеная карта, якая часто публікавалася, но паводле дадзеных і сабраных звестак Ігора Кузнецова і некаторых іншых даследчыкаў, вот месцы, дзе хутчэй за ўсё адбываліся расстрэлы толькі ў Мінску, так. Вот вакол горада і самім горадзе, вот Курапаты і некаторыя іншыя месцы. Ну, дакладна, вядома, там Лошыца, некаторыя іншыя, а астатнія трэба як бы даследаваць і дакладна устанаўліваць. Ёсць яшчэ там где-то карта, Ігор Кузнецов складаў по Беларусі, так, практычна каля кожнага вялікага горада былі такія расстрэльныя месцы. Ведаеце, што каля Гомеля таксама былі, і гэта пацверджвалася тоже эксгумацыяй некаторымі дакументамі. Гэта Шапатоўскі лес, гэта хутчэй за ўсё Лешчынец, так, по-моему, так. Вот я трошки знаёмы з гэтымі дакументамі, таму што ну, непасрэдна меў вот досвед і за гутарку з людзьмі, якія этим займаліся, так. Или можно больше подробязно? Я 90-е годы займался археолог, университет. У 90-е годы, то есть калі праводзілась Олег Анатольевич Макушнікаў і Шапаренко, здаецца. Не, Штименко, то есть Штименко. Я могу говорить это со слов
Макушнікова, так, які мне апавядаў пра гэта, так, і пераказваў усе вынікі, дзе адназначна было вядома, што гэта расстрэлы НКВД. Гэта была публікацыя хорошая у матэрыялах палітычнай рэпрэсіі на Беларусі ў 20 стагоддзі. Ёсць такая публікацыя, вот, дзе апісваліся ўсе матэрыялы эксгумацыі. Вот, вот то, што я магу пакуль сказаць, потому што я не займаюся гэтай тэмай, так як, напрыклад, Ігор Кузнецов і так далей. Гэта з той нагоды, што я быў, працаваў у 88 годзе, і, безумоўна, ад тэмы курапацкай я не магу адысці. Так, і про курапаты тое самае будзе па ўсіх расстрэльных месцах, бо тэхналогія ўсё паўсюль аднолькавая была, так? Безумоўна. Потому что это все повторяется у других местах. Потому что технология однольковая, вот эти полигоны выделялись по отповедной инструкции. Гаворка заўсёды яшчэ ідзе, а ці захаваліся якісь дакументы. Пра курапаты КГБ адназначна адказвае, дакументаў ніякіх, нічога не ведае, нічога нідзе не захавалася. Так? Хаця, Ігор Кузнецов кажа, што магло не захавацца, так? Маглі не захавацца. Вот, цяжка разважаць на гэты конт, таму што тут вялікая праблема, звязаная з нашым палітычным устройствам. Так? Вот, хаця я ўпэўнены, што матэрыялы павінны захоўвацца. Такой вот тоталітарнай краіне, як нашай, так, дзе ўсё рэгламентавана і ўсё робіцца па загаду, а загад павінен быць пісьмовым. Так? Вот, і там павінна быць дзе-то это зафіксавацца. Так, давайте, ласка. Сёння пытанне, вы казалі, што дакладна у Курапатах не немцы так не расстрэльвалі. Вось можна падрабязней? Як расстрэльвалі немцы? Як немцы, як саветы знішчалі? Я казаў, Па-першае, вот это вот хаотычнае скидывание людей у яму. Так. То есть, як яны падалі, вот практычна ўсё, што мы капалі, вот такая картина назіралась. Вот это другое пахаванне, там, дзе чалавек ляжыць з такімі, як бы раскрытая сківіца і раскінутыя руки, так, это першае, што, вот это я працаваў з гэтым пахаваннем другім, так, і першае, што адразу раскрылася, і вот тое, што адразу, уже адразу было усім зразумела, што гэта ўсё азначае, так. То есть с краю ямы, то есть люди падали, и в основном хаотично раскиданные, перемешанные телы, вот с теми речами, з якими люди были. Речи хутчэй за ўсё. Па-першае, чаму люди з речами, так? Причем были речи такие, якія не могли быть у зняволеных людей, так? Хутчэй за ўсё, гэта частка людзей, якіх проста прывозілі, арыштоўвалі ноччу, прывозілі на расстрэлы. Вот, таму што стараліся набраць як мага больш ворагаў народу, я ўжо гаварыў пра гэта. Такіх сведчанняў вельмі шмат, так? Безумоўна, да. Такое здаралася і было вельмі часта, так? Затым, вельмі часта вот тыя, хто прайшоў турмы НКВД, яны ведаюць, што людзей выводзілі з камер і прымушалі браць, гаварылі, бярыце свае рэчы, мы, значыць, пераязджаем у другое месца. І яны забіралі з кладоўкі свае рэчы, і з гэтымі ж рэчамі, якімі яны прыйшлі, вот, іх забралі, і з гэтымі рэчамі яны ехалі на расстрэл, і там іх укладалі ў ямы. Безумоўна, была частка, хутчэй за ўсё, людзей, якіх прывозілі ўжо расстралянымі з турмаў вот, НКВДскіх, так? То есть на гэты полигон, куды іх скидывалі таксама і хавалі. Вот, могло быць і так. Все этой дэталі вельмі цяжка толькі па эксгумацыі і толькі па сведчанням людзей, якія былі, конечно, не збоку, то есть назіралі за ўсім гэтым, вельмі цяжка аднавіць усю гэтую сістэму. Вы кажаце, хаотычныя, это эксгумацыя показывает.
немцы укладалі штабелями. Ёсць много сведчанняў, напрыклад, калі немцы вот одну партию прыводзяць, так, людзей, тыя укладаюць расстраляных, так, ужо распранутых, а потым іх страляюць тоже, вот, тоже прымушаюць распранацца, укладаюць, потому что асабістыя рэчы забіралі заўсёды. То есть яны укладали. Да. Ну, безумоўна, гэта не стопроцентная практыка, было мноства всялякіх іншых эпізодаў, але калі, напрыклад, немцам показваюць гэтыя матэрыялы, кажуць, это не нямецкія расстрэлы. Немцы стралялі так, ну, фашысты маюцца на увазе, стралялі так і так і так. Это на велізарнай колькасці эксгуміраваных магіл 40-е, 50-е гады і наступныя. И не по тылицу. Да, і не па тыліцу. Немцы стреляли не по тылицу. І не знагадаў Кадры там уже черно-белые, где немец там стреляет женщине в пистолет. Там уже с парабеллум. Это не массовый расстрел. Ну, может, это кто-то решил зарисовать музыку. Скажите, кольки могил в Куропатах доследовать? Вот с Юриком Пеша. Ну вот 9 гэтых і 6 наших, вот эта колькасць. 15, не, по-моему, трошки больш, так, я вже не пам'ятаю. Там яшчэ потым з улікам там выпадковых ці там рабаваных магіл, так, трошки больш даследавана, так. Ну, Вот это 33 тысячи минимальная колькость расстрелянных. Это вы зробили выснову, просто полічили, як это? Ну вот, глядзіце, прыблізная колькасць ям, прыблізная колькасць людзей, якая выяўлялася ў гэтых ямах. 50 человек, да? Ну да, хай сярэдняя 50, там где-то на... Вот, А вы же не ведаете, кольки там таких ям было. усіх больш 600. На яме кольки было. Больш 600, так. Ну, вельмі цяжка падлікі такія зрабіць, безумоўна. Там магло быць і 10, а магло і 80, і 100, 107, і 376, як у адной яме. Ну, это вялікая яма, безумоўна. Але я заўсёды кажу, хутчэй некалькі десяткаў тысяч чалавек там было расстраляна. Так? Скажите ось такое питання. Я ось чув, що зараз є техніка, яка дозволяє, ну, є сканери, і можна Ёсць такая мажлівасць. просканировать гэтую яму і падлічыць колькасць Пашчы, не, колькасць парэшткаў не пазлічыш, але можна убачыць па шчыльнасці, адрозніць там, напрыклад, звычайную яму ад ямы магілы. Так. А чаму ў Куропатах гэтай тэхнікі? Значыць, спрабавалі рабіць 16-м годзе, і то, ну, па-першае, проста па-аматарскі не прыйдзеш і не пачнеш рабіць такія работы, так? Павінны быць дазволы на ўсё гэта, таму што это помнік вот, гістарычны. Па-другое, для этого трэба такая тэхніка, так? Па-другое, для этого трэба вялікія сродкі і праца. У умовах леса это не так проста зрабіць, так? І спробы такія былі, вот Кошман, карыстаючыся тым, што якраз праводзіў там працы па ўскраіне леса, ён з дапамогай французаў, таму што праводзіліся раскопкі паралельна на березіне, пошукі, ну, каля студзёнак раскопкі, дзе Кошман тоже праводзіў работы, то паспрабавалі магнітаразведкай прасканаваць. Там было столькі усяго іншага, штучнага, всялякага жалеза, камянёў і так далей, што радары проста забіваліся, яны не маглі ўбачыць тое, што там робіцца пад зямлёй. Таму што это гарадскі лес, і ён жыве вельмі актыўна. Вось рэстаран поедем, па-вашаму. Ён сапраўды в ахоўнай зоне, значит, як да гэта ставіце? Ён у ахоўнай зоне. Вот, эту зону ахоўную потым адсунулі, вот, і кажучы, што ён уже цяпер не ў ахоўнай зоне. Вот и все. У меня такой два вопроса даже. Значит, вот вы упоминали архивы, которые, ну,
секретный сейчас. Вот. Есть какой-то срок, чтобы их рассекретить? Вот эти архивы, которые сейчас нельзя посмотреть. Это первый вопрос. 2050 год. И второй вопрос. Какой примерно, скажем так, срок жизни, вот, когда человека арестовали, велось какое-то следствие, его расстреливали? Средний. Кольки следства велось? Да, в среднем так. Вот его арестовывают, там, наверное, какие-то допросы у него идут. Это могло быть годами, так. Человека могли отпустить, так, а потом снова арестовать. Ну, я вам казав, коли приговор тройка, вот в 37-38 годах приговор и следство могло тягнуться буквально там годины, так. Вот. Яго павінны былі пасля выпіскі вот этого вот посведчання, яго павінны за 48 гадзін уже ліквідаваць. И вот насчет архивов. И наконт архивов. Архивы на Украине, так, архивы при Балтиці рассекреченные, так. Ну, настолько, насколько могли ухапить уже то, что засталось, так. Вот. Але яны не дают так много звесток, якія б хацелася мець, так. В России архивы часткова рассекречаныя, ну як рассекречаныя, яны не рассекречаны, але даюць часам даследчыкам что-то паглядзець, хаця, хутчэй за ўсё, апошнім часам это все складанее и складанее рабіць. У якім разе у России вельмі шмат грамадскіх арганізацый, найперш мемарыял расійскі, які актыўна з дапамогай вот грантаў працуе і публікуе спісы людзей, якія удаецца ім знайсці у архівах і даступных спісах. Так. Вот. То есть пытанне пра тое, калі рассекретятся, вот приклад Украины при Балтике, змена палітычнай сістэмы і рассекречивается. Что мы там знойдем, это уже іншая справа. І что будзе ў Москве, что будзе ў нас. Так. До речі, меморіал російський робить вельми цікаво в соціальних сетках. У них такий проєкт, який називається «Безсмертний барак». Може бути, ви бачили? Вельми класно. Такое можна, я думаю, взяти, що це може бути у нас. Там то, що можливо, яка є інформація, ніж таким чином використовується. А ваші особисті дослідниці є у сеті в інтернеті? Мои? Ну вот это книжки, які я показывал, наши, так, яны все есть в интернете. Яны все есть в интернете, зайдите, например, ну есть специальные сайты, я нават их все не ведаю, но на Свободе есть специальная рубрика, где это можно найти. Есть под моим прозвищем, например, ці под прозвищем там Зенона, ці Вова, ці кого-нибудь іншого, можно найти, например, у Польши есть сайт Коммуникат.орг, так, где там несколько моих есть публикаций, тым ліку и публикации по Куропату. А есть же еще белорусский мемориал с фамилиями, со списком расстрелянных. Есть такое, да. Со списами, эти списы есть, и на Свободе есть списы, так что под рубриками Куропаты там есть так само. В книгах памяти, які выдавались в 80-е, 90-е годы, что-то есть, так, безумовно. Можна питання? Скажіть, будь ласка, ось на минулій лекції Ігор Кузнєцов розповідав, що могили, які вскривали в Куропатах, вони були пошкоджені зверху кілька метрів. На вашу думку, хто це мог? Чорні копальники, ці ті ж самі інтуїтисти? І чому так? І сапраўдыці були пошкоджені? Калі в 88 годзе рабілі эксгумацыю, вот заўважалася наступная цікавая дэталь. Па краям магілы высокі ўзровень залягання касцякоў, цэнтры, ён нізкі, там на метр, можа і болей. Так. Затым, калі судебныя медыкі пачалі раскладаць косці, то дзе-нідзе не хватала там то бедраных, то іншых, то чарапоў і так далей. Зенон Пазяк настояў на выснове, вот, ну, і ў стратыграфіі дзе-нідзе бачыліся нейкія вот, западзіны і так далей, нейкіх, магчыма, ям ці чаго-то іншага.
Ён настаіў на выснове, што гэта была нейкая папярэдняя, і плюс яшчэ было некае адно сведчанне вот, чалавека, які ведаў пра тое, што што-то вывозілі з Курапату 50-е гады. Ён настаіў на тым, што гэта была эксгумацыя пазнейшая, так, з мэтаю схаваць сляды. Так. Напрыклад, фашысты это рабілі ў лагерах канцэнтрацыйных і так далей. Іншая справа, што вот калі вядуцца расстрэлы такой вялікай колькасці людзей і робіцца велізарная вот эта яма і магіла глыбокая, то цяжка сказаць, вот чаму я казаў, што з краю яму спіхвалі, стралялі. Хутчэй за ўсё, вот эта западзіна цэнтральная она магла ўзнікнуць у выніку таго, што метада як бы расстрэлаў, так. То есть гэты тэзіс патрабуе большай нейкай дасканаласці ў працэсе саміх раскопак. То есть это павінна быць не эксгумацыя, менавіта хорошыя даследаванні археалагічныя. По-другое, я не выключаю, оно так и было так, тому что некоторые могилы шкодились, это могли быть ці рабаўнічыя нейкія раскопки, так, ці нейкія, можа, эксгумацыі там невядома для чаго, так, у які час, тому что яны шкодились и на наших вачах, вот с конца 80-х, у 90-е гады, у пачатку 2000-х, там нават и так далей. Вот, калі мы вымушаны былі прыязджаць і ўжо разрабаваную магілу даследаваць і засыпаць. Кто копал эти ямы? Кто эти ямы копал? Яма большая, кого-то выкопал эту яму. А хто рабаваў магілы? Нет, кто копал? Ну, ёсць сведчанні таго, што прыязджалі, прывозілі нейкіх людзей, маглі быць это зняволеныя людзі, так, якія капалі, а потым маглі в эту ж яму і пастраляць, можа, другім заездам якім-небудзь і так далей. Безумоўна, самі зняволеныя капалі. Я не думаю, што нейкая была служба, яны себе там абцяжарвалі тым, што капалі ям. Прычым там ямы вельмі цяжка капаць. Это жвір, вот, дзе які цяжка капаецца, ну, і ў лесе, да.